дзед і баба. Ехаў дзедка на кірмаш, з ім на возе баба. Конік з выгляду дарма, ды цягнуў ён слаба. Меў не болей 2 гадоў, як суседзі кажуць. Баба ж тая 7 пудоў, сама меней важыць. Пад узгорак або гразь конь на сілу возьме. Стала баба памагаць, седзячы на возе. Што ж каню 2 гадок, дык яна забілы, ды нагамі ўперадок пхне, як мае сілы. Кінь, дурная, бо зганю, дзед тут бабе кажа. Ты паможаш так каню, як хваробе кашаль. Ах ты, ёлупень стары, баба дзеда лае. Стой жа тут, хоць ты з гары, мне бяда малая. Потым гоп яна з калёс, села ля дарогі, а каня як чорт панёс, дзе ўзяліся й ногі. Ва ўстановах часам ёсць вось такія ж бабы. Здаецца, і робяць яны штось, але справы слабы. Ты такая не ўцячэ, скажам ёй нарэшце, мо без вас было б лягчэй, паспрабуйце злезці.